Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І пакуль Варшаву залівае, і згодна з прагнозам надвор'е будзе заліваць яшчэ хіба тыдзень, а можа быць і больш, мы з вамі пагаворым пра кнігі, якія я чытала ў гэтым годзе. Адна кніга дзіцячая, другая дарослы аўтафікшн і трэцяя кніга гэта нон-фікшн на даволі цікавую, я б сказала, нават трошкі спецыфічную тэму. Пра тое, пра што мы штодзённа не задумваемся, але як толькі мы задумаемся, узнікае вельмі шмат пытанняў. Ну, прынамсі, у мяне так было. Але перад тым, як гаварыць пра кнігі, я трошкі адкажу на вашыя пытанні. І першы блок з 3 пытанняў ад Яўгена. Пытанне першае. Калі чакаць анонсу трэцяй перакладзенай кніжкі? Анонсу таго, які вось пра выхад кнігі, у якім месяцы, такога яшчэ пакуль што не будзе. Я адкажу расплывіста, спадзяюся, што сёлета гэта адбудзецца. Але што за кніга, я ўжо магу сказаць, гэта 451 градус па Фарэнгейту Рэя Брэдберы. Гэта той пісьменнік, які ў свой час, можна сказаць, што сфарміраваў мой літаратурны густ. Гэта вельмі значны для мяне аўтар, якога я чытала проста літаральна ледзь не ўсё. Гэта пісьменнік, якога я бязмежна люблю, якога я чытаю і перачытваю з асалодай, а цяпер яшчэ і перакладаю, таксама, вядома, з асалодай. Зразумела, што пасля Yellowface'a гэта такі даволі складаны тэкст, таму што мова Брэдберы, па-першае, вельмі метафарычная, а па-другое, гэта ўсё ж такі фантастычная літаратура, у якой ёсць процьма вобразаў, паняццяў, нейкай тэрміналогіі, нейкіх тэхналогій, прыдуманых і ўведзеных самім аўтарам. І таму асноўныя пытанні цяжкасці складаюцца не толькі ў тым, што Брэдберы пісаў даволі метафарычна і трэба неяк пастарацца так жа метафарычна гэта перакласці, але яшчэ і праблема ў тым, што даводзіцца прыдумваць часам нейкія тэрміны, новыя словы. Не магу сказаць, што я ажно там вынаходжу новую лексіку, бо ў прынцыпе Брэдберы прыдумваў штосьці на падставе ўжо існуючых тэхналогій ці, магчыма, фантазіі аб існуючых тэхналогіях. Таму гэта не так складана, але тым не менш ёсць мноства момантаў, над якімі трэба так добранька падумаць. Гэта, зразумела, не вашыя вось гэтыя ўсе шытпосцінгі і твітарскія срачыкі перакладаць, як у Yellowface'е. І другое пытанне ад Яўгена. Што чуць з людзьмі на балоце? Здаецца, анонс быў даўно, альбо ідэя з госцем-патронам не спраўдзілася. Ідэя з госцем-патронам выдатная, перадаю прывітанне Ўладзіміру. Выпуск пра палескую хроніку вы пачуеце ўжо зусім хутка. Я спадзяюся, што нават у гэтым месяцы, ці прынамсі ў гэтым месяцы мы яго запішам, а там ужо далей як зманцірую. І яшчэ адно пытанне ад Яўгена. Ці займаюць настольныя гульні нейкае месца ў вашым жыцці? І тут у мяне паўстае вельмі важнае пытанне, ці лічацца шахматы настольнай гульнёй. Калі так, то калісьці настольныя гульні займалі сапраўды велізарнае месца ў маім жыцці. Ну, а калі сур'ёзна, калі мець на ўвазе ўсе гэтыя настольныя гульні, што вось цяпер складаюць такую вялізную гульнявую індустрыю, то я да іх проста максімальна абсалютна раўнадушная. Раз на год, калі я там трапляю ў нейкую кампанію, дзе людзі гуляюць, то я таксама магу згуляць, але звычайна, каб гэта было штосьці даволі проста, ведаеце, ўзроўню Уна, а не якога-небудзь там манчкіна, дзе трэба разбірацца ў правілах. Але спецыяльна дзеля гэтага я з людзьмі не збіраюся, дома ніякіх настолак не маю. Гэты свет праходзіць міма мяне і не скажу, што я неяк сумую з гэтай нагоды. Я больш люблю розныя інтэлектуальныя гульні на кшталт квізаў, у нейкіх пабах, ці нават дома мы часам гуляем на камп'ютары. Ну, ці нейкія фізічныя гульні, дзе трэба рухацца. А настольныя гульні, разумею, што гэта цэлы вялізны свет, і мне нават не хочацца спрабаваць у ім разабрацца і неяк кудысьці туды глыбока занурыцца. Наступнае пытанне – гэта пытанне пад апошнім выпускам падкаста на Ютубе. Добры дзень. Мабыць, вы ведаеце, як дадаць кнігу ў Гудрыц. Я проста чытаю адну кніжку, яе проста няма ў праграме. Я паўтаруся яшчэ раз, хаця мне здаецца, што я неаднаразова расказвала пра Гудрыц, пра ягоныя тонкасці, бо з нядаўняга часу, хаця, па-мойму, ужо даволі з даўняга часу, проста так дадаваць кнігі на Гудрыц нельга. Раней любы карыстальнік мог дадаць
абсалютна любую рандомную кнігу, а цяпер так нельга рабіць, бо для таго, каб гэта зрабіць, вам трэба быць бібліятэкарам Goodreads. А для таго, каб стаць бібліятэкарам Goodreads, вам трэба прачытаць іх інструкцыі па тым, як дадаваць кніжкі ўласна, гэта правілы па тым, як дадаваць кнігі. А потым вам трэба па гэтых правілах здаць тэст. Калі вы не прайшлі гэты тэст, там даволі вялікая колькасць пытанняў, але з варыянтамі адказаў, то наступны раз доступ да гэтага тэста адкрываецца толькі праз суткі. Таму можна бясконца проста доўга пакутаваць і ніяк не здаць гэты тэст. Але такім чынам, мне здаецца, трошкі уважлівасці і настойлівасці, і вось для вас тады адкрыецца гэты цудоўны свет дадавання кніжак на Goodreads. І вось такое ж пытанне задаваў Яўген на Ютубе пра Goodreads, таму адказваю адразу дваім. Дадаваць кніжкі на Goodreads самастойна можна, але для гэтага вам трэба стаць бібліятэкарам. Каб стаць бібліятэкарам, вам трэба прайсці тэст і здаць яго, там, здаецца, мінімальная колькасць памылак, я не памятаю, колькі там іх можа быць, але пытанняў даволі шмат, пытанні разгорнутыя, і проста так выпадкова наўрад ці у вас атрымаецца здаць гэты тэст, гэта трэба сапраўды падрыхтавацца і уважліва прачытаць правілы. Ну і адпаведна, калі вы потым будзеце ўсё ж такі станеце бібліятэкарам, вам вельмі важна ведаць гэтыя правілы для таго, каб правільна дадаваць кнігі. І апошні каментарый на сёння, гэта сапраўды больш каментарый, чым пытанне, ён ад Юлі. А мне, бывае, не хапае safe space, каб адкрыта гаварыць пра кнігі, якія не спадабаліся. Насамрэч, калі глядзіш на кніжныя рэйтынгі, часам закрадаецца думка, што можа са мной штосьці не так. Асабліва страшна цяпер выпадкова пакрыўдзіць беларускіх аўтараў, бо і так ім жыць нялёгка. І сапраўды пагаджуся, што з пытаннем беларускай літаратуры існуе такая рызыка, што ты пакрыўдзіш аўтара, таму што у нас тут ледзь не ўсе ўсіх ведаюць. І як потым вітацца з аўтарам, калі ты дрэнна напісаў пра яго кнігу, але ты самога аўтара як чалавека не хацеў пакрыўдзіць. Проста табе не спадабалася яго кніга. Можа быць, ён, харошы чалавек, сапраўды, але, кніжка атрымалася не вельмі. І таму мне, ведаеце, часам закрадаецца такая думка, што, можа быць, стварыць ананімны блог і пісаць там розныя гадасці. Ці не гадасці, а нейкае такое шчырае, але негатыўнае меркаванне. Але насамрэч мне здаецца, што я і тут у падкасці даволі шчыра выказваю свае думкі пра кнігі, у тым сэнсе, што дзялюся не толькі нейкімі пазітыўнымі ўражаннямі, але таксама і зразумела негатыўнымі, і не толькі на замежныя кнігі, але і на кнігі беларускія. Таму што існуе такое, як па мне, вельмі памылковае меркаванне, што трэба сваё хваліць. А мне здаецца, што гэта абсалютна няправільны план паводзінаў, таму што, а калі хваліць сваё заўжды, нават калі яно такое сабе, то як гэтае сваё зразумее, што нешта не так і што яму трэба развівацца. Мне здаецца, што мы робім даволі дрэнную паслугу такім чынам людзям, калі мы хвалім штосьці, што не з'яўляецца добрым насамрэч. Проста таму, што, гэта ж беларускі аўтар, мне не хочацца яго крыўдзіць, ім вось і так няпроста жывецца. Мне здаецца, што ім жылося б нашмат лепей, калі б яны ведалі праўду пра свае творы, ці няпраўду, окей, гэта даволі спрэчнае меркаванне, што праўда, а што няпраўда, калі б яны ведалі розныя меркаванні адносна сваёй творчасці, магчыма, хтосьці з такіх умоўных крытыкаў пакажа ім штосьці, нейкі недахоп іх прозы, напрыклад, ці паэзіі, на які яны, магчыма, самі звярталі ўвагу, але пакуль што не ведалі, што з гэтым зрабіць. Напрыклад, там нехта скажа, што у вас у гэтым рамане даволі слаба прапрацаваныя персанажы. І тады аўтар задумаецца і падумае, што сапраўды, мне таксама здавалася, што нешта я тут не дапісваю. Окей, значыць, трэба працаваць у гэтым кірунку і больш звяртаць увагі на сваіх персанажаў. Бо, напрыклад, там лакацыі, нейкі сюжэт я апісваю выдатна, але вось персанажы ніяк не даюцца. І тады ў чалавека проста будзе прастора для таго, каб рухацца наперад і ведаць, што трэба змяніць. Таму я заўжды выказваюся за канструктыўную крытыку, і мне здаецца, што не трэба чытаць кнігі з думкай: ой, як это я зараз вось дрэнна пра гэтую кніжку напішу, гэта ж аўтар пакрыўдзіцца. Гэта ўжо не ваша праблема, што аўтар пакрыўдзіцца, гэта ягоная праблема. Ёсць, вядома, аўтары, якія крыўдзяцца на любую крытыку, абсалютна яе не ўспрымаючы. Але гэта не значыць, што вы ў гэтай сітуацыі павінны проста змаўчаць і пакінуць сваё меркаванне пры сабе, калі яно сапраўды канструктыўнае.
Так што я даю дабро, калі ласка, пішыце ўсё тое, што вы думаеце не толькі пра кнігі, гэта датычыцца ўсяго, не ведаю, калі вы атрымалі нейкі дрэнны сервіс у кавярні, ў рэстаране ці ў нейкай краме, напішыце пра гэта, не саромцеся, таму што, магчыма, кіраўнік гэтай кавярні не ведае, што яго працуюць такія абсалютна невыхаваныя, неветлівыя супрацоўнікі, а вы зможаце яму на гэта паказаць, і, магчыма, ён перагледзіць сваю палітыку найму людзей. Так што давайце пабольш шчырасці несці ў масы. Ну а цяпер, нарэшце, пераходзім да кніг у гэтым выпуску. Я працягваю дзяліцца апошнім прачытаным, і сёння вас чакаюць кнігі пачатку года, студзеня і лютага, абсалютна розныя кнігі, як дзіцячыя, так і зусім не дзіцячы аўтафікшн пра сталенне ў 90-е ў Вільні, і таксама нонфікшн пра тое, як прыбраць рэшткі дзядзькі з падлогі. І пачнём з зусім не дзіцячай, хоць кніга і называецца «Як я была малалеткай», і гэта кніга літоўскай пісьменніцы Віргініі Кульвінскайте. Пераклад на беларускую выйшаў у выдавецтве «Фляумбаум» летась, перакладчыца Сюзана Паўкштэла, ну а арыгінал выйшаў у 2019 годзе, то бок кніга таксама даволі свежая. І паводле інфармацыі ад выдавецтва, гэтая кніга была ўключаная ў топ-12 самых крэатыўных кніг Літвы. Я не ведаю, чым вымяраецца крэатыўнасць, і таксама кніга ўвайшла ў топ-5 кніг прозы для дарослых у 2019 годзе. І я магу сказаць, што для збольшага кансерватыўнай беларускай літаратуры гэтая кніга даволі разняволеная. Ясна, што ў нас таксама ў гісторыі беларускай літаратуры былі там свае голыя звяры, і сучасныя аўтары таксама стараюцца прыўносіць у літаратуру тыя тэмы, якія доўгі час неяк табуяваліся або забараняліся, але ўсё роўна мне здаецца, што ў нас такой літаратуры няшмат. І таму мне цікава, наколькі вось гэтая літаратура, гэтая кніга літоўскай аўтаркі, наколькі яна ў кантэксце сучаснай літоўскай літаратуры разняволеная. Ці для іх яна проста нейкая будзённасць, у іх там кожная другая кніга апісвае такія сцэны, ці яна і для іх таксама такая даволі смела шчырая. Гэта кніжка зусім невялічкая, мне здаецца, што я прачытала яе ледзь не за дзень, яна даволі тонкая, кішэннага фармату, і першае, што вы заўважыце, калі возьмецеся яе чытаць, гэта тое, што ў кнізе няма вялікіх літар. Зусім. Ні на вокладцы ў назве кнігі ці ў імені аўтаркі, ні ўнутры ў самім тэксце. Пачатак сказаў, імёны, тапонімы, усё ў гэтым рамане падаецца з малой літары. І спачатку, прынамсі мне, да гэтага было даволі няпроста прызвычаецца, таму што мне здавалася, што разам з вялікімі літарамі як быццам знікалі паўзы ў тэксце. І я не разумела, дзе трэба спыніцца. Знакі прыпынку мне проста перасталі дапамагаць, таму што кропкі ператвараюцца ў коскі, і ты нібыта чытаеш проста адзін доўгі бясконцы сказ, хаця гэта, здаецца, не восень патрыярха Маркеса. Але потым ты разумееш фішачку гэтага тэксту, уліваешся ў гэта і проста перастаеш гэта заўважаць. Ну, калі гаварыць пра сюжэт, то гэта нешта накшталт папулярнага зараз рамана ў жанры аўтафікшн ці проста аўтабіяграфічны раман. Гэта гісторыя сталення дзяўчыны ў Вільні ў 90-е, і таксама яе жыццё далей як студэнткі філалагіні. І для мяне адна з найлепшых рыс гэтай кнігі гэта тое, што гераіня проста дакументуе падзеі. Зараз гэта будзе няпроста, але я пастараюся патлумачыць, што я маю на ўвазе, бо аўтарка, дакладней, лірычная гераіня гэтай кнігі, яна часам эмацыйна ўцягнутая, а часам яна трошкі адчужаная. Але яна не спрабуе вось ужо цяпер з вышыню ўласнага ўзросту ці нейкага там жыццёвага досведу, калі яна піша гэтую кнігу, яна не спрабуе нічога з кнігі абгрунтаваць, яна не спрабуе неяк там разважаць пра жыццё, пра яго сэнс. Яна не спрабуе даваць ацэнку сваім учынкам таго часу, бо менш за ўсё, чытаючы падобныя кнігі, я хачу атрымаць вось гэтае ўсё маралізатарства пастфактум. А ў гэтай кнізе мы чытаем і адчуваем у аўтарцы кнігі тую самую гераіню. Але пры гэтым там ўсё ж такі ёсць думкі нейкія пра жыццё, пра літаратуру, але гэта думкі той малалеткі з 90-х, а не той аўтаркі, якая цяпер піша гэтыя думкі той малалеткі з 90-х. Напрыклад, мне спадабалася такая цытата. «Усё проста. Па той бок літаратурнай херні ёсць свет, што не змяшчаецца ў цытаты і добрыя намеры. А яшчэ твары, якіх я баюся, і якія гэта ведаюць. Ні разу ў мяне не ўзнікла жаданне па-арфейску азірнуцца. Зусім не. Выходзячы, я адчувала сябе шчаслівай, думала пра келіх чырвонага віна і штосьці салодзенькае».
І гэтая гісторыя гераіні гэта такая гісторыя, якую табе можа расказаць выпадковая спадарожніца ў начным фліксбасе дзесьці пасярод Еўропы. Ведаючы, што вы, магчыма, больш ніколі ў жыцці не сустрэнецеся, у цемры аўтобуса можна быць гранічна, ажно занадта шчырай. І аўтарка напісала свае 90-е, як Альгерд Бахарэвіч напісаў свае. Яна напісала пра тагачасную моладзь, напісала іх мовай і таксама зрабіла такую кнігу своеасаблівы пазл, бо перад намі нелінейны аповед з такім ярка выражаным сюжэтам, раман сталення, можна сказаць. Хутчэй, гэта такія фрагментарныя эпізоды, замалёўкі з жыцця, і чытачу самому трэба складаць партрэт галоўнай гераіні. Тут плынь свядомасці — гэта нібы нанова вынайдзены жанр. Гэта раман пра дзяўчыну, якая становіцца жанчынай, але не становіцца такой класічнай, нуднай дарослай. Гэта раман пра жанчыну, якая нейкім чынам спрабуе рабіць сябе самастойна. І гэта тая гераіня, якая ў сваім жыцці, у сваіх успамінах і перажываннях мае ўсё тое, што большасць людзей у большай ці меншай ступені таксама маюць і ведаюць, валодаюць такім досведам, але не дазваляюць сабе закранаць гэтую тэму ні пісьмова, ні вусна, ні ў думках, магчыма, ні ў размовах з сябрамі, таму што няёмка, табуявана, забаронена, магчыма, нават брудна. А тут ёсць і душэўныя перажыванні, і дэпрэсія з падрабязнасцямі, і самапашкоджанне, выпадковы секс, рознага роду інтаксікацыя і многае-многае іншае. Таму, калі ўсё гэта ў літаратуры вас цікавіць, але вы не знайшлі гэтага ў беларускіх аўтараў, то ёсць магчымасць зірнуць на зусім блізкую геаграфічна, але, як мне падаецца, далёкую, таму што мы мала пра яе ведаем, літоўскую літаратуру. Ну і апошнім часам намаганнямі і выдавецтва Пфляумбаум, і ў тым ліку перакладчыка Сергея Шупы, да нас даходзіць усё больш літоўскай літаратуры. Толькі моя мама магла не заўважыць, што наша бабуля не вельмі надзейная, у тым сэнсе, што яна па-свойму ненавідзела ўнукаў і жыццё ўвогуле, і пастаянна і словам, і справай пра гэта нагадвала. Яе хрыстаматыйны аповед за святочным велікодным калядным ці любым юбілейным сталом быў пра тое, як яна даведалася, што цяжарная двойней. Тады яна жыла на хутары зусім недалёка ад цяперашняга месца яе пражывання. Там яшчэ захаваліся вялізныя колам пасаджаныя дрэвы. Бабуля нядаўна нарадзіла маю маму і не планавала больш мець дзяцей, але так здарылася. Таму, вярнуўшыся са шпіталя ў мястэчку, яна ўзяла вяроўку і пайшла ў гумно вешацца. Аднак вяроўка парвалася. Бабуля грымнулася на зямлю, зламала копчык, і цяпер ёй балюча сядзець. Таму, калі ў мяне пытаюцца, чаму я такая негатыўная, мне проста смяяцца хочацца. У параўнанні з бабуляй я сапраўдная сонейка. І наступная кніга, пра якую мы з вамі сёння пагаворым, дзіцячая. Я даўно вам не расказвала пра дзіцячую літаратуру, але апошнім часам я зноў стала чытаць яе больш. Я стараюся чытаць хаця б 1-2 кнігі дзіцячыя на месяц. І за гэты час я ўжо адкрыла так шмат цудоўных дзіцячых кніг для сябе, што хочацца, зразумела, з вамі дзяліцца. І сёння я раскажу пра кнігу Арне Свінгена, якая ў рускім перакладзе, які я чытала, называецца «Балада о сломаном носе». Як гэта называецца ў нарвежскім арыгінале, я вам прачытаць не змагу, але арыгінал выйшаў у 2012 годзе. І магу сказаць, што гэтая кніга — гэта выдатны прэтэндэнт на галоўную фразу бацькоў, якія заходзілі да нас у кніжную шафу па дзіцячыя кнігі. І гучыць фраза агулам неяк так: «Ой, а можна нам штосьці павесялей?» І гэта датычылася ўсіх дзіцячых кніг, у якіх паводле меркавання бацькоў адбывалася штосьці сумнае. Напрыклад, хтосьці паміраў. Ну а ў гэтай кнізе ёсць усё, каб гуляць у такое тужлівае бінга гэтых бацькоў. Тут ёсць наркотыкі, алкаголь, беднасць, адсутнасць бацькі, хлусня, асяроддзе, якое не спрыяе нармальнаму выхаванню. Але разам з тым, з усімі вось гэтымі сумнымі тэмамі, для мяне гэты твор выпраменьваў аптымізм дзякуючы галоўнаму герою і іншым станоўчым персанажам. Галоўны герой гэтай кнігі — гэта 12-гадовы падлетак Барт, якому вось-вось павінна споўніцца 13. Ён жыве ў Нарвегіі, у маленечкай кватэры, у бедным раёне, у яго ёсць мама, якая мае праблемы з лішняй вагой і алкаголем. І наогул мама назвала яго ў гонар Барта Сімпсана. Калі вы ўяўляеце такога мульцяшнага персанажа, бо яна, відаць, хацела, каб ён быў жорсткім, каб ён умеў за сябе пастаяць, і менавіта таму мама запісала Барта на бокс. У той час, як сам хлопчык больш любіць спяваць і марыць стаць оперным спеваком.
Барт не ведае, хто яго бацька, з яго здзекуюцца ў школе, і яму даводзіцца есці абы што, таму што маці не асабліва за гэтым сочыць. І калі аднойчы яна дае яму грошы, каб ён пайшоў купіў ім нейкі фастфуд зноў на вячэру, хлопчык, каб вы разумелі, ўжо даведзены да адчаю, ён ідзе ў нармальную краму і купляе прадукты, таму што ён ужо не можа есці падобнае смецце, якім яго штодзённа корміць маці. Ну і да ўсяго гэтага трошкі драматызму ў жыццё Барта дадаецца, калі Ада, прыгожая, папулярная і вельмі-вельмі настойлівая дзяўчынка, з якой ён сядзіць побач у школе, даведваецца, што Барт не толькі любіць слухаць оперу, але таксама ён яе спявае. І паколькі ён не можа спяваць перад іншымі, ён робіць Адзе запіс, але забывае ўзяць дзяўчынкі абяцанне не дзяліцца гэтым запісам ні з кім. Ну і аказваецца, што Ада не ўмее захоўваць сакрэты. Таму спачатку яна дзеліцца запісам з усім класам, і потым з настаўніцай, і гэтая настаўніца-энтузіястка не адчэпіцца ад хлопчыка, пакуль ён не пагодзіцца выступаць на школьным прадстаўленні ў канцы года. А яшчэ большую частку свайго вольнага часу Барт праводзіць, шукаючы ў інтэрнэце бацьку, якога ён ніколі не бачыў. На жаль, усё, што пра бацьку можа сказаць яму маці, гэта тое, што гэтага чалавека завуць Джон Джонс і што ён амерыканец. Але, нягледзячы на тое, што ўсё жыццё Барта гэта суцэльнае няшчасце, як можа падацца вось па такім маім апісанні, сам хлопчык усё роўна проста неверагодны аптымізм, і варта прызнаць, што ў гэтым творы ён гучыць як сапраўдны ўдумлівы падлетак, які ўсё ж такі яшчэ не пасталеў. То бок, калі мы чытаем гэты тэкст, мы сапраўды бачым думкі хлопчыка. Мы не бачым думкі хлопчыка, напісаныя дарослым дзядзькам-пісьменнікам. Аўтар вельмі тонка разбірае праблемы залежнасці, бацькоўскай нядбаласці, безбацькоўства. Але ўсё ж такі вось гэты аптымістычны настрой, якім напоўнены хлопчык, дапамагае нам спадзявацца на лепшае, і мы разумеем, што хутчэй за ўсё ў гэтай кнігі будзе добры канец. Бо Барт здаецца, што не заўважае свае цяжкасці, ён проста прымае іх вось як факт рэальнасці і проста імкнецца спраўляцца з гэтым як мага лепш. Ну і калі б вы хацелі прачытаць яшчэ штосьці на падобную тэму, то я б вам параіла ўжо дарослую кнігу, раман аднаго з маіх любімых сучасных брытанскіх пісьменнікаў Ніка Хорнбі, які называецца «About a Boy». Гэта ўжо дарослы раман, гэта не дзіцячая, не падлеткавая літаратура, але тым не менш тэмы там трошкі падобныя, нават сюжэтна яны трошкі нагадваюць адна адну. Ну а гэтая балада о сломаным носе мне трапляе ў самае сэрца, і я спадзяюся, што гэтая кніга таксама прыйдзецца даспадобы і камусьці з вас. І апошняя кніга ў сённяшнім выпуску – гэта нон-фікшн на вельмі незвычайную і нават трошкі табуяваную тэму. Вось такія кніжкі ў мяне абсалютна выпадкова сабраліся ў гэтым выпуску. Поўная назва гэтай кнігі гучыць так: «Як усунуць вуйка з подлогі, завуд спрzątanie po zgonach». Калі перакласці, атрымаецца нешта накшталт «Як прыбраць дзядзьку з падлогі, прафесія уборка пасля смерці». Гэтая кніга пабудаваная як гутарка пісьменніцы Малгажаты Вэнгляш, якая спецыялізуецца на тэме смерці, з Матэўшам Венгроўскім, адным з самых вядомых людзей у галіне, пра якую пойдзе гаворка ў кнізе. Зразумела, адным з самых вядомых у Польшчы. Бо ён заснавальнік адной з першых на польскім рынку кампаній, якая займаецца уборкай пасля смерцю. Ну і таксама тут будуць размовы з яго калегамі, юрыстамі, спецыялістамі па насякомых і з многімі іншымі, хто ведае смерць знутры. І я думаю, што вы ўсе разумееце, я тут вам не адкрыю таямніцы, што калі чалавек памірае, то цела яго з той кватэры, дзе гэта адбылося, калі гэта адбылося, зразумела, у кватэры ў нейкім памяшканні, трэба адразу прыбраць. І добра, калі чалавек быў не самотны, асабліва гэта датычыць старых людзей, каб было каму заўважыць яго смерць. Але часам усё ж такі здараюцца такія сітуацыі, калі чалавек пасля смерці ляжыць у кватэры не дзень, не два і нават не тыдзень. І вядома, што ў такіх выпадках вы дакладна не зможаце даць рады з уборкай сваімі сіламі. Вы не зможаце там штосьці самастойна пашарудзіць анучкай з дамэстасам і лічыць, што ўсё, заўтра магу гэтую кватэру здаваць. Насамрэч, тады вам могуць дапамагчы канторы, вось падобныя да канторы Матэўша. Таму што смерць – гэта звычайна разлажэнне, паразіты, смурод. І гэта не толькі гучыць так страшна, бо непрыемна гэта бачыць, непрыемна гэта чуць. Насамрэч, гэта яшчэ і тое, што можа негатыўна паўплываць на вашае здароўе.
Калі раптам вы будзеце жыць у кватэры, якую да вас хтосьці нядбайна прыбраў пасля вось такой смерці, пасля таго, як чалавек вельмі доўга ляжаў у гэтай кватэры, правёў ёй шмат часу ўжо мёртвым, там маглі застацца многія рэчы, якія для вас патэнцыйна для вашага здароўя могуць уяўляць небяспеку. Ну і гэтая кніга ў нейкай ступені гэта такі рэпартаж, гэта зборнік гісторый, якія шакіруюць, але адначасова і зачароўваюць. І калі мы цікавімся трукраймам, то чаму б не пачытаць такую кнігу, якая ў адрозненне ад трукрайма мае нейкія карысныя веды ў сабе і падкажа нам, што рабіць у падобнай сітуацыі. І ў прынцыпе, я заўжды ўяўляла, што месца, дзе памёр чалавек, прыбраць даволі няпроста. Бо часам ты тут са звычайнымі бытавымі забруджваннямі не можаш разабрацца бытавой хіміяй, а чалавек пасля смерці можа выдзяляць нашмат больш таксічныя і небяспечныя рэчывы, чым вашая ежа, якая прыгарэла ў духоўцы. І гэтая кніга з надзвычайнай дакладнасцю паказвае закулісную працу людзей, пра якую большасць з нас нават не здагадваецца. Тут вы знойдзеце апісанні вельмі складаных сітуацый або падзей, і яны прымусяць вас усвядоміць небяспеку і наступствы для здароўя, пра якія я гаварыла раней. Тут вы знойдзеце такія апісанні, як разграбанне рэшткаў пасля выбуху гранаты або уборка пасля смерці, якая адбылася вельмі-вельмі даўно, а цела ніхто не знаходзіў. І так, адразу папярэджваю, што кніга ўтрымлівае даволі непрыемныя апісанні і закранае няпростую тэму, але не варта гэтага баяцца, таму што гэта жыццё, і тут вы знойдзеце карысную інфармацыю, якая сапраўды калі-небудзь можа вам прыдасца ў жыцці. Ну і таксама важна, што ўсё ж такі тут аўтары звяртаюць увагу на польскую сітуацыю, і ў Польшчы, насамрэч, не тое, каб унармавана з гэтым усё. Бо на дадзены момант у Польшчы не існуе нарматыўных актаў, якія рэгулююць, як і хто можа прыбіраць за памерлымі, якія працэдуры наогул павінны выконвацца пасля смерці чалавека і якія установы павінны за гэтым сачыць. То бок, тэарэтычна, калі ў тваёй кватэры хтосьці памёр і доўга ляжаў, ты потым сам не канучкай тут прыбраў і здаеш гэтую кватэру, і чалавек, які ў гэтай кватэры жыве, калі раптам яго пачнуцца нейкія незразумелыя праблемы са здароўем, то цябе нават ніхто не зможа прыцягнуць да адказнасці ў гэтай справе. І таму мне стала цікава, як сітуацыя з гэтым у Беларусі. Я пагугліла, насамрэч, знайшла не так і шмат. Як выявілася, я так і думала, ў прынцыпе, што афіцыйныя спецыялізаваныя кампаніі па крымінальнай уборцы, хаця б вось як у Польшчы, яны практычна адсутнічаюць. У буйных гарадах ёсць нейкія клінінгавыя фірмы, якія прапануюць такія паслугі, як уборка пасля смерці, але часцей за ўсё гэта проста агульны клінінг. Калі чалавек памірае дома, калі ён там доўга ляжыць, то паводле закону гэта павінен прыбіраць уладальнік кватэры ці сваякі. А гарадскія службы ЖЭС прыбіраюць толькі пад'езды і месцы агульнага карыстання. У кватэры менавіта адказнасць за ўборку нясе сям'я або ўласнік гэтай кватэры. Таксама ў Мінску абласных цэнтрах ёсць прыватныя кампаніі, якія аказваюць дэзінфекцыю уборку пасля смерці, але ў іх няма вузкай спецыялізацыі менавіта на крымінальнай уборцы, як у польскіх фірмаў. У паслугах беларускіх кампаній звычайна напісана уборка пасля трупа, выдаленне паху раскладання, дэзінфекцыя пасля смерці, і нават я знайшла такую паслугу, якая называецца «Уборка квартир после бомжей і алкаголікаў». Гучыць проста цудоўна. Таму, калі вы штосьці ведаеце пра тое, як гэта працуе ў Беларусі, калі вы раптам з гэтым сутыкаліся, або, можа быць, вы самі працуеце ў гэтай сферы, то напішыце, будзе даволі цікава пра гэта пачытаць. Ну, а гэтая кніга прысвечаная тым часткам нашага жыцця, пра якія мы часта імкнёмся не ведаць, але гэтыя часткі жыцця надзвычай важныя, і аўтары ў гэтай кнізе падыходзяць да складаных тэм вельмі тактоўна і далікатна. Ну і тут да гэтай кнігі ў камплекце параю вам яшчэ забаўны брытанскі серыял, які называецца «The Cleaner», і гэта гісторыя мужчыны, які акурат працуе прыбіральшчыкам месцаў злачынству. Калі крыміналісты заканчваюць сваю працу, то менавіта ён прыводзіць там усё ў парадак. Зразумела, што ў параўнанні з кнігай тут усё менш сур'ёзна, больш камедыйна, але тым не менш гэты серыял дае нейкае агульнае ўяўленне пра гэтую прафесію. І перад тым, як скончыць, я хачу расказаць вам адну вельмі натхняльную гісторыю. Гэта гісторыя пра адзін кніжны клуб, які адсвяткаваў сёлета 50-годдзе свайго кніжнага клуба і свайго сяброўства, таму што гэты кніжны клуб складаецца з жанчын 70-80 гадоў,
Яны ўсе сяброўкі, і калісьці ў 1975 годзе першыя 7 жанчын, 7 сябровак сустрэліся разам для таго, каб абмеркаваць кнігі, і з таго часу яны прачыталі больш за 350 кніг, прынялі 30 удзельнікаў клуба, сустрэліся 500 разоў і самае важнае, што яны падлічылі, таксама вельмі цікава, выпілі больш за 1000 бутэлек віна. Адна з першых удзельніц групы, Элспет Дэвіс, яе заснавала ўласна гэтую групу, гэты кніжны клуб, паколькі ў той час яна была маладой маці, і яна падумала, што ёй трэба нешта, каб практыкаваць свой розум, каб не губляць нейкія когнітыўныя здольнасці. Я думаю, што калі ў вас ёсць дзеці, калі вы жанчына, якая праводзіла шмат часу з дзецьмі, то, магчыма, вы ведаеце гэтую праблему. Разумееце, што калі доўгі час ты спажываеш выключна дзіцячы кантэнт, то наступае нейкі момант, калі табе падаецца, што ты пачынаеш сапраўды дурнець, з'язджаць з глузду. Я не ведаю, якімі словамі гэта акрэсліць, паколькі сама гэта не перажывала, але уяўляю, як гэта можа быць. Гэтая група, гэты кніжны клуб называецца LIT, гэта скарачэнне ад Literary Circle, і ўпершыню яны былі арганізаваныя проста ў доме гэтай жанчыны, стваральніцы. І яны сапраўды за гэты час прачыталі процьму розных кніг, розных жанраў, ад нейкіх паэтычных зборнікаў да трылераў, але ёсць адзіны жанр, які яны не чытаюць, і яны сказалі, што ніколі не пагодзяцца паспрабаваць з гэтым жанрам, і гэты жанр — гэта навуковая фантастыка. Хаця я б паглядзела, як такія вось жанчыны 70-80 гадоў абмяркоўваюць які-небудзь экспансію Джеймса Корі ці штосьці такога кшталту. Таму, калі вы думалі, варта ці не варта, можа быць, стварыць якую-небудзь такую суполку з вашых сяброў, то я думаю, што варта паспрабаваць, прынамсі, вось, каб былі такія ўспаміны праз 50 гадоў. Я спадзяюся, што праз 50 гадоў, ну ўжо нават трошкі менш, мы сустрэнемся кніжным клубам Анягош і таксама будзем абмяркоўваць, колькі бутэлек віна мы выпілі, абмяркоўваць не будзем, але колькі разоў Наста пагладзіла Сярожу па каленцы, або колькі кубкаў гарбаты выпіў Сярожа, такое мы падлічыць прыкладна можам. І на гэтым завяршаецца наш з вамі сённяшні такі табуявана забаронены выпуск, у якім мы закраналі даволі няпростыя тэмы, якія звычайна не тое, каб часта разглядаюцца ў літаратуры. Спадзяюся, што вам было цікава, ну а мы з вамі сустрэнемся ў наступны раз ужо зусім хутка. Наступны выпуск будзе зноў такі юбілейны, 150-й, і ў гэтым выпуску я б хацела падвесці нейкія вынікі першай паловы гэтага года, расказаць вам пра найлепшыя і найгоршыя кнігі, якія я прачытала у першай палове гэтага года. Тут зноў буду раскідваць кнігі па розных нечаканых катэгорыях і расказваць вам не толькі пра добрае, але таксама і пра дрэннае. Успамінаючы пытанне, дакладней, каментарый у пачатку сённяшняга выпуска пра тое, што хочацца мець нейкі сейф спейс, у якім можна дзяліцца не толькі добрым, але і дрэнным. Мой падкаст — гэта заўжды для мяне той самы сейф спейс, дзе я магу дзяліцца пра кнігі літаральна ўсім. Вашы пытанні, каментарыі або проста нейкія думкі, ідэі, заўвагі, прапановы, вось гэта ўсё вы можете дасылаць у каментарыях на кастбоксе, на ютубе, а таксама ў мяне ў інстаграме, Наста _беллит, або можете пісаць мне ў Google форму, яна ананімная, спасылка на Google форму ў апісанні да выпуска. А таксама там жа ў апісанні вы знойдзеце ўсе спосабы падтрымкі падкаста. А на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Беллит. Да сустрэчы!